У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. Сьогодні відзначаємо свято у Костелі об'явлення Пана по-грецьку Епіфанія. Менавіта Христос приходить і втілюється у чоловічому тілі, і об'являється нам Бог живий, сапраўдны. Сёння падчас гэтай святой мшы я буду молиться за памерлую Ядвігу 30-й дзень пасля смерти аб жыцці вечным для яе. Перапросім Бога за наши грахи, каб мы могли годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что страшили обидни, думкою, словом, учинком и заметами, моя вина, там прошу святейший, за что ты Пан говорил, усіх анголов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владыка небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже, Ты святлом цудоўнай зоркі аб'явіў сёння народам Твайго адзінароднага Сына. Дай просім, каб мы, што ўжо спазналі Цябе праз веру, былі даведзеныя да сузірання бляску Тваей велічы.
праз Пана нашага Єзуса Христа, Твайго Сина, які з Табою живе і валадарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Устань, святися, Єрусалим, бо прийшло Твоє святло, і слава Пана узайшла над Тобою. Бо ось темра покриє землю, і змрок народи, а Пан узыйдзе над Тобою, і слава Ягоная з'явіцца над Тобою. І пойдуць народы да Твайго святла, і каралі да бляску Твайго ўсходу. Узнімі вочы свае і паглядзі навокал, усе яны збіраюцца, ідуць да Цябе. Сыны Твои прыходзяць здалёк, і дачок Тваіх нясуць на руках. Тады ўбачыш Ты і зазяеш. Затрапеча ад радасці сэрца Тваё, бо багацці мора паплывуць да Цябе. Прыйдзе да Цябе скарб народаў. Закрые Цябе мноства вярблюдаў, маладых вярблюдаў з Мадыяну і з Эфы. Усе яны прыйдуць з Сабы, прынясуць золата і кадзіла, і абвяшчаць будуць хвалу Пану. Гэта Слова Божае. Все народы
Чытанне паслання святого апостола Паўла да эфесцаў. Браты, вы чулі пра ўдзяленне ласкі Божай, дадзенай мне дзеля вас, бо праз аб'яўленне мне была адкрыта таямніца. Яна не была адкрыта Сынам Чалавечым у мінулых пакаленнях, так як цяпер адкрылася святым апосталам ягоным і прарокам праз Духа. Гэта значыць, што і язычнікі з'яўляюцца сунаследнікамі і членамі аднаго цела і саўдзельнікамі абяцання ў Езусе Хрысце праз Евангелле. Гэта Слова Божае. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвія. Калі ж Езус нарадзіўся ў Бэтлееме юдэйскім у дні караля Ірада, вось мудрацы з усходу прыбылі ў Єрусалім, кажучы: «Дзе навароджаны кароль юдэйскі? Бо мы бачылі зорку ягоную на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму». Пачуўшы гэта, кароль Ірад занепакоіўся і ўвесь Єрусалім з ім. Ён сабраў усіх першасвятароў і кніжнікаў народу і пытаўся ў іх: «Дзе павінен нарадзіцца Месія?» Яны сказалі яму: «У Бэтлееме юдэйскім, бо так напісана прарокам: і ты, зямля Бэтлеем, зямля люды, нічым не меншы сярод гарадоў Юды, бо з цябе выйдзе валадар, які будзе пасвіць народ мой Ізраіля». Тады Ірад, патаемна паклікаўшы мудрацоў, выведаў у іх пра час з'яўлення зоркі. Паслаўшы іх у Бэтлеем, сказаў: «Ідзіце і старанна шукайце дзіця. Калі ж знойдзеце, паведаміце мне, каб і я пайшоў пакланіцца яму». Яны ж, выслухаўшы караля, пайшлі. І вось зорка, якую яны бачылі на ўсходзе, ішла перад імі, пакуль не прыйшла і не стала над месцам, дзе было дзіця. Убачыўшы зорку, яны вельмі ўзрадаваліся. Увайшоўшы ў дом, яны ўбачылі дзіця з Марыяй, маці яго, і упалі і пакланіліся яму. І адчыніўшы скарбніцы свае, ахвяравалі яму дары: золата, кадзіла і міру. І папярэджаныя ў сне, каб не вярталіся да Ірада, іншай дарогай адышлі ў сваю краіну. Гэта слова Пана. Так, калісьці разважаючы над святам аб'яўлення Пана,
быў якраз падчас аднаго свята ў Польшы. Калісьці вось так давялося мне нешта застацца, не паехаў на канікулы сюды ў Беларусі, убачыў у касцёле такую цікавую польскую традыцыю, што дзесьці вось, ну, дзеці хіба былі ўсе, а шмат якія таксама дарослыя сядзелі ў касцёле падчас гэтага свята у такіх каронах і ў такіх каралеўскіх мантыях, такіх, ведаеце, такіх плашчах. Вось такая традыцыя ёсць таксама ў Польшы, ну, не ведаю, як у гэтым годзе у іх там ці атрымалася сёння, але была таксама вось гэтая працэсія 3 каралёў. І сапраўды, вось, разважаючы над гэтым святам, што яно азначае, так сапраўды яно з'яўляецца працягам святкавання Божага нараджэння. Вось той добрай весткі, той добрай навіны, што Христос прыйшоў і ўцелавіўся, што Христос нарадзіўся. Так сапраўды мы, калі вось узгадаем сведкаў гэтага Божага нараджэння, то іх не так шмат. Ну, каму сказалі анёлы пастухам, таксама Юзеф, Марыя ведалі пра гэта. І сёння мы святкуем вось менавіта тое, што Христос аб'яўляецца іншым народам, тым, якіх прадстаўнікі, вось гэтыя каралі, іх у традыцыі называем мудрацамі таксама, якія прыйшлі і пакланіліся яму. Гэта вось маглі быць таксама нашы продкі тых, якія ў тых часы называлі язычнікамі, паганінамі. І сёння святкуем вось менавіта гэта, што Христос аб'яўляецца усім народам. Так як святы апостол Ян у сваіх пасланнях кажа, што чалавек, пребываючы ў граху, жыве ў цемры. Але вось гэтую цемру, у гэтай цемры заяснела святло, заяснела гэтае збаўленне. Ёсць гэтая магчымасць збаўлення, і ёй з'яўляецца Христос. Калі вось прыглядзімся сведкам гэтых падзей, якіх вось сталі мудрацы, то трэба сказаць пра іх, ну, мала што ведаем. Канешне, традыцыя нам кажа, што ёсць гэтыя іхныя імёны, так? Каспер, Мельхіор і Бальтазар. І некаторыя кажуць, што вось так менавіта мы памячаем свае дзверы пазней гэтымі імёнамі. Ну, праўда, што ёсць іншыя традыцыі, кажа, што вось гэты выраз трэба пісаць праз лацінскае «Ц», праз наша «С», які азначае «Христус менсіонам бенедикат». Хай Бог благословляе гэтаму жыллю, гэтаму памяшканню, гэтаму дому. Гэтых каралёў, гэтых мудрацоў, якіх мы вось сабе уяўляем, прыводзіць да Хрыста пэўная з'ява астранамічная, прыводзіць да Хрыста розум, прыводзіць да Хрыста, ну, такой рацыянальны спосаб мышлення, прыводзіць да Хрыста пэўная таксама навука. І касцёл вось падчас першага Ватыканскага сабору казаў аб гэтым, што сапраўды некаторыя аспекты Бога, некаторыя свойствы Божай натуры можна спасцігнуць чалавечым розумам, можна пра Бога даведацца. І гісторыя чалавецтва гэтага шмат разоў пацвярджае. Калісьці існаваў такі вось, ну, асабліва савецкі камуністычны міф, што ёсць вось, што навука, яна даказала, што Бога няма. І былі нават такія цэлыя навуковыя кафедры гэтага так званага навуковага атэізму, якія мелі сваю мэту вось менавіта сцвердзіць аб тым, што Бог не існуе. Але гісторыя чалавецтва пацвярджае наадварот, што вось менавіта сапраўды навука, яна не пярэчыць існаванню Бога, а наадварот даказвае і пацвярджае, што Бог існуе, што існуе той створца, які стварыў увесь свет. Той невядомы, як казаў адзін з навукоўцаў, невядомы канструктар, невядомы часаўшчык, які запусціў гэты механізм, урухоміў гэты рухавік. І трэба тут адзначыць такую важную рэч, што калі паглядзімся да гэтай гісторыі 3 каралёў, то убачым, што
вось менавіта розум, менавіта гэтае рацыянальнае мышленне гэтых людзей, яно прыводзіць іх да пэўнай рэчы. Ну, дзе павінен быў нарадзіцца кароль юдэйскі? Дзе павінен быў нарадзіцца гэты месія? Ну, вядома, што ў палацы караля, і вось і туды прыходзяць гэтыя мудрацы і пытаюцца у Ірада. І аказваецца, у тым, каб спазнаць Бога, каб Бог нам аб'явіўся, аднаго розуму не хапае. Трэба таксама ведаць Слова Божае. І вось тут мы маем іншых сведкаў. Гэта Ірад і тыя першасвятары, тыя кніжнікі, якія ведалі Слова Божае, якія ведалі праўду аб тым, што павінен нарадзіцца Месія, ведалі нават больш канкрэтна, у якім месцы у іх горадзе, дзе павінен нарадзіцца Месія. Тыя мудрацы, можа, не ведалі праўды аб адзіным Богу, бо, напэўна, былі язычнікамі. Можа, не ведалі, вось, што канкрэтна ў гэтай краіне. Але знайшлі вось менавіта розумам, знайшлі, дзякуючы, можа, сваім навуковым даследаванням. І могуць быць таксама вось тыя людзі, якіх мы называем вось язычнікамі, тых, не язычнікамі, прабачце, тых кніжнікамі, фарысеямі, тых і караля Ірада. Той народ Богам выбраны, той народ, які прызначаны, той народ, які павінен быў чакаць. І вось гэтая гісторыя сённяшняя, якая вось мы бачым, якую паказвае, ну, вось гэтая гісторыя прыхода гэтых мудрацоў, аб'яўлення Божага, яна так сапраўды паказвае нам яшчэ адну праўду, што вось сапраўды да Бога мы можам прыйсці сваім розумам, мы можам прыйсці сваімі здольнасцямі і пэўнымі вось нейкімі такімі, ну, лагічнымі, як кажуць, умозаключэннямі. Але у першую чаргу мы павінны кіраваць нашы крокі да Бога верою. Вось гэтая зорка, яна сапраўды вела гэтых мудрецоў. І затрымалася менавіта ў Бэтлееме, там, дзе яны не маглі падумаць вось менавіта логікай, дзе не маглі зразумець гэта розумам, ніякай навукай, бо па логіцы, па навукі выхадзіла, што кароль павінен быць у каралеўскім палацы, кароль павінен быць вось менавіта там знаходзіцца. Як я ўжо казаў, што з боку гэтых мудрацоў, калі яны ўбачылі Хрыста, калі яны ўбачылі таго Месію, калі яны пачулі Слова Божае аб гэтым прароцтве, што вось Месія павінен нарадзіцца у юдэйскім Бэтлееме, Евангелие кажа нам сёння, што яны ўзрадаваліся, іх сэрцы напоўніліся радасцю, яны аддалі паклон Хрысту. Но ёсць таксама, як я ўжо казаў, Ірад і тыя, якія павінны былі чакаць збаўлення, якія павінны былі чакаць Хрыста. І, як вядома, іх сэрца зусім не напоўнена радасцю. Іх сэрца напоўнена чамусьці страхам перад Богом. Страхам, што можна страціць уладу, страхам, што гэта вось прыйдзе якісьці новы Месія, і ён будзе зусім інакш кіраваць гэтай краінай. Калі вось сёння можам сабе паставіць такое пытанне, так, што я адчуваю, калі прыходжу да Хрыста, і як я бачу ўвогуле Бога. Бо вось менавіта ў гэтым фрагменце, у гэтай гісторыі трох каралёў, трох мудрацоў нам паказваюць, што так сапраўды розумам, навукай, чалавечай логікай мы можам зразумець, што Бог вялікі, што ён створца ўсяго, што існуе, што ён Бог моцны. Гэта так, але мы ніколі не зразумеем гэтага логікай, не зразумеем розумам, што Бог нарадзіўся у хлеве, што ён ляжыць у гэтых яслях, што ён павінен будзе цярпець, што ён павінен будзе укрыжаваны, што ён павінен быць забіты. І сапраўды тады нам не хопіць ніколі ні логікі, ні розуму,
калі мы не будзем разам кіравацца з гэтым вераю, што Христос уваскрэсне, а гэта галоўная праўда нашай веры. Вось сёння, ведаеце, такое, не ведаю, мне неяк асабліва радаснае, калі вось бачу тут вас столькі, я думаю, можа ўжо, што трошку стаміліся ад каранавіруса і ўжо ёсць нейкае такое прагненне ў большасці быць разам, маліцца разам. Не веру, што ўсе прыйшлі за мяўкамі, за гэтай крэйдай і кадзінвам і за вадою. Мне здаецца, што ўсё ж такі сапраўды вось хочацца, ёсць гэтае прагненне святкавання разам, перажыць разам гэтае Божае нараджэнне. Жадаю сабе і вам гэтай мудрасці мадрацоў, але таксама іх веры, каб мы ў сваім жыцці вось менавіта гэтымі кіраваліся, мудрасцю і верай, якія не супярэчаць адзін аднаму. Амен. Зараз вызнаем нашу веру. Веру в адзінага Бога, Отца Всемогутнего, Стварителя неба и земли, усяго бачнага і небачнага, адзінага Сына Божага, Отца народженного, всеми веками, Бога от Бога, святого от святого, Бога соправного от Бога соправного, народженного и створенного, Отца судного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, взошел с неба, и утелавился от Духа Святого, сделанного и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтском Пилате, был замученный и похоронен, на третий день воскрес, по Писанию, и взошел на небо, садить праворуч Отца, и снова придет в хвалу, судить живых и померных, и Его владарству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророків. Віру в один святий католицький апостольський костюм, визнаю один Христ для прощення грехов і чекаю воскрешення мертвих і життя вічного в душі і світі. Да Бога, які жадає збавіць усіх людей, узнясем наші супольні молитви. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб яны заўсёды памяталі, што іх сапраўдная айчына знаходзіцца ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб яго пастырская паслуга спрыяла усталяванню ў свеце справядлівасці, спакою і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых дабрадзеяў, каб яны атрымалі за сваю шчодрасць багатую узнагароду ў валадарстве Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за навукоўцаў, каб іх даследаванні дапамагалі ім самім і іншым людзям у пазнанні Христовай праўды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за парафіянаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлую Ядвігу, каб добры Бог прыняў яе да свайго валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутных, каб мы спазналі ў нашым жыцці радасць і спакой ад Божага дзіцяці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу бацькаўшчыну, за Беларусь. Ахвяруем таксама арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча. Таксама молімся за
біскупа Казіміра, просім о Божьем благословении для іх. Цябе просім. Всемогутный Боже, выслухай наши молитвы и учини, каб адоранные Твоей лаской мы заўсёды трывалі у еднасці з Тобою. Праз Христа, Пана нашага. Дева святая, Сына колыхала, счастье безмерный, тихенько спевала. Люли, люли, Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Пане, просім Цябе, ласкава узглянь на дары Твайго Касцёла, ужо не на золата гэта кадзіва і міра, але Езус Христус, які ў гэтых дарах выяўляецца. Яго складаем у ахвяру і спажываем, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вамі. У гору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, сёння Ты аб'явіў таямніцу нашага збаўлення. Сёння Ты з'явіў нам святло народу, Твайго Сына Езуса Христа.
Калі Ён прыйшоў на зямлю як смяротны чалавек, Ты адарыў нас нанова удзелам у Яго вечнай славе. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Осанна на вышинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинах. Милостивый Ойче, покорно просим и молим Тебе праз Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, каб принял и благословил гэтые дары, гэтые приношения, гэтую святую и беззаганную ахвяру. Складаем яе Табе найперш за Твой святы католицкий костёл. Будь ласкавы адорваць с упокоем, ахоўваць и аднаць и кіраваць им во всем свете, разом со слугой Твоим, папом нашим Францишком, біскупом нашим Казимиром и усім, кто верно захоўвае и вызнае католицкую и апостольскую веру. Памятай, Пане, про слугаў Твоих. И про ўсіх тут присутных веру и адданасць, якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і выратаванне, узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшы дзень, калі Твой адзінародны Сын, роўны Табе ў вечнай славе, аб'явіўся нам у чалавечым целе, найперш з пашанаю успамінаем благословленную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Христа, а таксама святога Юзафа, абранніка найсвяцейшай Панны, святых апостолаў і мучанікаў Тваіх, Петра і Паўла, Андрэя, і ўсіх святых Тваіх праз іх заслугі і малітвы, няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Пане, ласкава прымі, просім гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў, і ад усёй сям'і Тваёй. Захавай дні нашай у Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Тваіх выбраных. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благословлення асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалую і мілую Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Христа. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога, свайго Айца Всемагутнага, і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта вялікая таямніца веры. Пане, мы слуги Твои, и Твой люд святы, успоминаючи благословленную муку и воскресение, а так само хвалебное в небо ушествие Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, складаем наисвятейшей величи Твоей, с Твоих даров щедротов ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святый життя вечного и келих вечного збавления. Узглянь на яе милостиво и спогадно, и ласкаво прими яе, як принял дары праведного слуги Твоего Абеля, ахвяру патриарха нашего Абрагама, и святую да беззаганную ахвяру, якую принес Тебе наивышейший святар Твой Мельхизедек. Покорно просим Тебе, усемогутный Боже, загадай своему святому анёлу занести гэтую ахвяру на Твой небесный алтар, прадабліча Твоей боской величи, каб заўсёды ўсе мы, якія удзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цело і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благословленне і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, пра Ядвігу, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Просим Тебе, Пане, дай им и усім, кто спочиває у Христе, пребывать вместе с утешения, святла и супокою. Так само и нам, грешным слугам Твоим, якие сподзяются на великую милосердность Твою, будь ласкавы дать удел у едности с Твоими святыми апостолами и мучениками, с Яном, Стефаном, Матеем, Барнабом и усими святыми Твоими. Увяди, просим, и нас у их супольность, не дзеля наших заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню. Праз Христа, Пана нашага, праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благословляеш і нас імі надзяляеш. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже, Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Сын Божий стаўся человеком, каб мы могли стать детьми Божьими, тому полной удячности осмеливаемся казать: Ойче, Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога. Дай ласкаво супокою дні наші, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху и захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі исполнення шчаслівай надзеі и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью.
який живеш і владариш на віки вічні. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, a dary nas upokoje. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варт, каб ты вышел. Мы бачили зорку ягоную на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца Пану.
нас. Сын людский, он Божий Сын, ушануй царя царев. Ноэль, Ноэль, слово телом сталося. Ноэль, Ноэль, як святлом для світу єсть, Бог чоловік, любов і суд. Ноэль, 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 слово тілом сталося. Ноэль, Ноэль, як святлом для світу єсть, Бог чоловік, любов і суд. Ноэль, той яньольські крила вшув, той незвиклий зоркий бляск, свідчать, що іде коров, Бог любові збавить світ. Сьогодні Божає Рождество,
Помолимся. Просим Цябе, Пане, заўсёды і ўсюды ідзі перад намі светачам нябесным, каб чыстую душою мы спасцігне таямніцу Еўхарыстыі, у якой бярэм удзел згодна з Тваёй воляй, і радасцю яе прымалі. Праз Хрыста, Пана нашага. Яшчэ зараз, пачакайце хвілінку, ўжо будзем шуршаць пакетамі, але ёсць таксама такі момант, калі у нашым ордэне таксама звязаны з такой традыцыяй, што браты апошняй святой імшой вечарам звычайна пасля камуніі аддаюць наш ордэн, прысвячаюць найсвяцейшаму сэрцу Пана Езуса. Таму будзьце ўсяго гэтым сведкамі, таксама аддавайцеся. Езу Христе, присутны ў найсвяцейшым сакраменце, успамінаючы Твою неспасцігальную любоў, якая аб'яўляецца ў гісторыі збаўлення і нашага ордэна, і успамінаючы Твоё жыццё, напоўненае працай, змаганнем і пакутамі дзеля нашага збаўлення, а таксама Твою муку і ўваскрасенне, хочам прысвяціцца Твайму найсвяцейшаму сэрцу. Езу Хрысте, які ўзяў на сябе нашы грахі, і, дзякуючы святлу Твоей любові, даеш нам спазнаць нашыя віны. Зніжаемся ў найглыбейшай пакоры і пранікаемся сорамам за нашыя грахі і неўдзячнасці. Езу Хрысте, Ты наша ўдзячнасць, вернасць і любоў. Аддаем Табе поўнасцю самых сябе, нашыя душы і целы, розум і волю, нашыя супольнасці і настаяцеляў, а таксама ўсіх, хто прыналежыць да францішканскай манаскай сям'і. Усё, што мы робім або можам зрабіць, няхай будзе Тваё, а калі будзе патрэбна, мы гатовыя ў еднасці з Тваёй ахвярай аддаць Богу Айцу ахвяры нашае жыццё і праліць кроў. Езу Хрысте, Ты дзеля нас стаўся чалавекам і падзяляеш з людзьмі іх жыццё. Вазьмі як свае нашыя працы і абавязкі, няхай кожны наш дзень зямнога жыцця будзе спевам Богу Айцу разам з Табой гімну хвалы і ўдзячнасці. Езу Хрысте, пасланы Айцом у Духу Святым, каб абвяшчаць добрую навіну, учыні нас мужнымі і стойкімі сведкамі Твайго Евангелля супакою і добра ва ўсім свеце і далучы да сваёй Божай місіі. Езу Хрысте, Ты першы ўзлюбіў нас бескарыслівай любоўю, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. Таму прымі ласкава гэтае прысвячэнне нашага ордэну Твайму сэрцу, праз мукі Марыі беззаганна зачатай нашай маці і заступніцы, дай нам у гэтым прысвячэнні вытрываць аж да смерці, каб мы дасягнулі вечнае жыццё, якое абяцаеш нам у словах манаскага шлюбавання. Езу Хрысте, у сваёй бясконцай любові Ты заручыўся з касцёлам, сваёй чыстай абранніцай, прагнеш і заклікаеш Тваіх верных, каб складалі і выконвалі шлюбы ў Тваім касцёле. Усемагутны, найсвяцейшы, найвышэйшы і найвялікшы Божа, Ойча святы і справядлівы, валадар неба і зямлі, благаслаўляю Цябе, бо моцаю Тваёй любові Ты паклікаў мяне ісці слядамі Твайго ўзлюбленага Сына, Пана нашага Езуса Хрыста, паводле ладу жыцця, на які натхніў Ты слугу Твайго Францішка. Моцаю Святога Духа, великодушным сэрцам аднаўляю Табе шлюбы, каб жыць у паслухмянасці, без ніякай уласнасці ў чысціні, адначасова абяцаю захаваць лад жыцця і правіла меншых братоў, зацверджаныя папай Ганорыем паводле Канстытуцыі нашага ордэну. Святы Ойча, учыні, каб пры падтрымцы беззаганнай Марыі, дзевы, учыненай касцёлам і прыкладам Богу прысвечанага жыцця,
Праз заступніцтва святого Айца Франчишка і ўсіх святых з дапамогою братоў вытрываў ажно до канца ў святой пастанове, і каб, дзякуючы Тваёй ласцы, дайшоў да Цябе, найвышэйшы, які ў дасканалай Тройцы і простай еднасці жывеш і валадарыш, хвалебны на векі вечныя. А калі ўсё гэта захаваем, Бог дасць нам жыццё вечнае. Настаў такі зараз час, можна пашумець у касцёле. Шуршыце. Я, як кожны год, толькі такую скажу маленькую аб'яўку, што з гэтай крэйдай, з гэтым мемам, паверце, вам шмат яго не трэба. Кожны год гэта кажу, но але ўсё роўна такі здараюцца выпадкі, што, ведаеце, ось у нас, у нашым кляштары шмат дзвярэй. Сапраўды гэтага малого кавалачка мне хапіла, напрыклад. Таму, калі ласка, каму сапраўды гэта патрэбна, там можаце перадаць сваім блізкім, знаёмым, тады пабярыце больш. Але ось гэты інстынкт, трэба нешта з ім рабіць. Таксама ёсць яшчэ, хіба там будзе благаславленая вада, таксама можна будзе ўзяць дадому, хто не ўзяў сёння. Ёсць у спецыяльных бутэльках. Перад тым, як пойдзем дадому, будзем благаслаўляць крэйда, кадзіла і ваду. Крэйдай пазначым дзверы, а вадой акропім дом, нашу кватэру, памяшкання, на знак таго, што мы прынялі ў сваё жыццё уціваўленае Божае Слова. Молімся, каб Христос у гэтым годзе заўсёды быў з намі, і каб кожны, хто яго шукае, як мудрацы з усходу, знайшоў яго ў нашай сям'і. Божа, адзінае вечнае святло, Ты прывёў мудрацоў да Твайго Сына і аб'явіў яго імя як валадара над валадарамі. Яны, паверыўшы, пакланіліся яму і прынеслі свае дары. Май ласку благаславіць гэтую крэйду на пазначэнне дзвярэй нашага жылля, у якім мы прынялі святло Твайго аб'яўлення. Учыні, каб мы станавіліся ўсё больш дасканалым святлом для свету, асабліва для тых, хто Цябе шукае. Божа, благаславі гэтае кадзіла, каб яго прыемны водар узносіўся разам з нашымі малітвамі да Твайго аблічча, з'яднаныя з Тваім Сынам, які пасяліўся сярод нас, каб аб'явіць нам Цябе, і які сядзіць праваруч Цябе, каб заўсёды заступацца за нас. Просім, учыні нашыя дамы месцам штодзённай малітвы. Пане Божа, усемагутны, выслухай ласкава нашыя малітвы, калі мы узгадваем дзівосную справу нашага стварэння і яшчэ больш дзівосную справу нашага адкуплення. І благаславі гэтую ваду. Ты стварыў яе, каб давала урадлівасць нівам, каб умацоўвае, ачышчала нашыя целы. Ты таксама учыніў ваду прыладаю Тваёй міласэрнасці, бо праз яе Ты вывеў свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні. У прадказаннях прарокаў вада была знакам новага запавету, які Ты пажадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце, праз ваду, якую Христос асвяціў у Ярдане, Ты аднавіў у купелі адраджэння нашу сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вада нагадае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ахрышчанымі ў час пасхальных урачыстасцяў. Праз Христа, Пана нашага. Божий дар,
весело, як у давние часы уже. Примите Божие благословление. Пан з вами. Схилите головы на благословление. Бог, який покликав вас з темри у своє цудовне святло, нехай щедро одорить вас благословленням і умацує ваше серце у віри, надії і любові. Христос, який сьогодні з'явився світу, як святло, що зяє у темри, нехай допоможе вам з вірою істи за їм, каб ви були святлом світу. Бог, який святлом зорки привел трох королів до збавці, нехай і вас після земного вандровання приведе до незгасного святла свого володарства. Благословлення всемогутного Бога, Отца і Сина і Духа Святого, нехай сидя на вас і застанеться назавсюди. Ідіть у супокої Христа. Святий Архангеле Михайле,